Рухавік будучыні. Будаўніцтва экатэхнапарка пачалося ў Мар'інай Горцы. У Мінскай вобласці атрымаў прапіску інавацыйны праект сусветна вядомага вынаходніка так званага струннага транспарту Анатолія Юніцкага. Рэкавы транспарт эстакаднага тыпу, які курсіруе над зямлёй, геніяльнае адкрыццё імянітага беларуса, якое ўзнікла 40 год таму. У Мар'інай Горцы пачалося ўзвядзенне, так бы мовіць, дэманстрацыйнай пляцоўкі своеасаблівага салону продажу тэхналогій. Тут размесцяцца 3 тэставыя паветраныя трасы. Будзе створана належная інфраструктура, у тым ліку аўтаматызаваная сістэма бяспекі. Гэта будуць бязлюдныя тэхналогіі, без кіроўцы. Інтэлектуальны транспарт устойлівы да розных умоў надвор'я. Да таго ж ён экалагічны і нашмат менш аварыйны. Першая чарга аб'екта будучыні стане даступнай для знаёмства напрыканцы наступнага года. Цалкам завяршыць праект плануюць у 2017-м. Менавіта тады конструкторы скончаць узвядзенне высокахуткаснай трасы. Если построить десятки миллионов километров дорог по миру, это столько примерно, как сегодня автомобильных дорог, то мы вернем землепользователям мира 5 территорий Великобритании, которые сегодня закатаны в асфальт. Благодаря второму уровню размещения мы можем снизить аварийность транспорта по сравнению с автомобильным примерно в 1000 раз. И если построить миллионы километров струнных дорог, то можно спасти от гибели на дорогах в 21 веке около 100 миллионов человек. Около миллиарда человек не станут инвалидами и калеками. Да и тому, что у нас стальное колесо, которое катится по рельсу, причем оно отличается в лучшую сторону от железнодорожного колеса, и у нас исключительно хорошая аэродинамика, за 100 лет можем сэкономить 1 триллион тонн топлива. Это в 5 раз превышает запасы нефти на планете.